А теперь о настоящих белорусах и нашем Дне народной воли. Клятву прэзідэнт вымавіў на беларускай мове, а выступаў на рускай. Вось ён, моўны баланс. А то мы бачылі, да чаго мова Кіеў давяла. І галоўнае — гэта адлюстраванне волі народа. У нас самыя важныя рашэнні прымаюцца з дапамогай агульнадзяржаўнага дыялогу, рэферэндумаў. Грамадзянская згода — прыярытэт палітыкі Лукашэнкі. Актуальныя тыя залатыя словы: не з правымі, не з левымі, а з беларускім народам. Сапраўды, выбарны марафон быў самым урачыстым фестывалі і праекты, якія адкрывалі нам нашу Беларусь. А яшчэ марафон адкрытай падтрымцы Лукашэнкі, як у 94-м. Але тады, праўда, не было той падтрымцы ад наменклатуры. А ў мінулым годзе усе выступілі адзіным фронтам. Пасля флешмоба «Трэба, надо», шчырага народнага марафона адзінства. Гучна віншавалі ад усёй краіны. Новы этап марафона. Праўда, трэба пастарацца нам усім. Гэта была элегантная перамога усіх нас. Можна казаць не толькі аб стварэнні новага палітычнага аблічча. Цяпер 25 сакавіка павінна застацца ў гісторыі без розначытанняў, бо то рэальная імпрэза народнай волі.